пастырь наш, ён нас вядзе, овечки свае. Христос нас откупил кровью своей, и обвещать я буду милосердность Его. Благослови, душа моя, Бога своего, аллилуйя. Благослови, душа моя, Бога своего, аллилуйя. Благословляй, душа моя, аллилуйя, аллилуйя. Благословляй, душа моя, аллилуйя. Мой Боже, усё в Твоих руках, и часы вечности усе лёсы. Мяне ж чакае мноства спраў, на ўсё адно жыццё Ты даў мне. Глядзіш на нас з нябёс вышынь, Табе дакладна ўсё вядома. Скажы, чаму так сёння ёсць, што можна толькі сесці і плакаць? Чаму мяне да неба брам вядзеш завілымі шляхамі і выпрабоўваеш усцяж святым зрабіць нібыта хочаш? Хоць я не скарджуся на лёс і не жыўлю душы нянавісць, сабе насуперак кажу, Ты ведаеш, што робіш, Пане. Ты нам стварыў эдэмскі рай і вечны рай, што на нябёсах, а мы ствараем пекла тут, бо кожны хоча стацца Богам. Хоць я не скарджуся на лёс і з провідам Тваім згаджаюсь, сабе насуперак кажу, Ты ведаеш, робіш, Пане. Маці, прыйшлі да Цябе мы, шчыра раскрыўшы ўсе душы. Пачуй Ты нашыя просьбы, дапамажы у бядзе. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас, неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы.
Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Перед обличчям Твоїм будуть молитися багатые з народа і будуть приведені до володара за ёю девы. Сяброўкі яе будуть приведені до Тебе у радости і захопленні. Гэтымі словами антифона на ваход, дорогие браты и сестры, распочинаем святую імшу про заступніцтва Маці Божай. Падчас гэтай святой імшы малюся аб здароўі апецы Маці Божай для сем'яў Завадскіх і Савіцкіх, аб патрэбных ласках, Божым благаслаўленні, здароўі душы і цела для Валянціны. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за наши грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, просим Тебе, пробачь нам наши провины, и покольки мы не можем сподеваться на уласные заслуги, збав нас про заступництво Маті Твоего Сына, Пана нашего Иисуса Христа, які з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалонікійців. Брати, нема потреби писати вам про братську любов, бо ви самі навчені Богом. Любіть один одного і робіть так у дочиненні до усіх братів во всій Македонії. Заохочуємо вас, брати, узбагачайцеся у гэтым яшчэ больш, імкніцеся жыць у спакою, выконвайце свае абавязкі і працуйце ўласнымі рукамі, як і мы наказвалі вам. Гэта Слово Божие. Прийде Пан судить народы справедливо. Прийде Пан судить народы справедливо. Спевайте Пану новую песню, бо Он учинил цуды. Яму допомогла Яго правіца і Яго святое плячо. Прийде Пан судить народы справедливо. Няхай шумить море все, что Яго наполняє, сусвет і тое, что живе у ім. Няхай реки пляскають у долоні, няхай узрадуються разом гори. Прийде Пан судить народи справедливі. Перед обличчям Пана, який надиходить, бо Он приходить судить землю.
Ён будзе судзіць свет справядліва і народы паводле праўды. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I za duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macwieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Jesús расказаў сваім вучням гэтую прыпавесць. Пэўны чалавек, ад'язджаючы, паклікаў слуг сваіх і даручыў ім маёмасць сваю. Аднаму даў 5 талантаў, другому 2, іншаму 1, кожнаму паводле уласных магчымасцяў, і ад'ехаў. Той, які атрымаў 5 талантаў, пайшоў і пусціў іх у абарот і зарабіў яшчэ 5 талантаў. Таксама і той, які атрымаў 2 таланты, прыдбаў яшчэ 2. А той, які атрымаў 1 талант, пайшоў і закапаў яго ў зямлю і схаваў срэбра гаспадара свайго. Па доўгім часе прыходзіць гаспадар слугаў гэтых і патрабуе ад іх рахунку. Той, які атрымаў 5 талантаў, падышоў і прынёс яшчэ 5 талантаў і кажа: «Гаспадар, 5 талантаў ты даў мне, вось яшчэ 5 талантаў я зарабіў на іх». Гаспадар ягоны сказаў яму: «Добра, слуга добры і верны. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў таксама і той, які атрымаў 2 таланты, і сказаў: «Гаспадар, 2 таланты ты даў мне, вось яшчэ 2 таланты зарабіў я». Гаспадар ягоны сказаў яму: «Добра, слуга добры і верны. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў і той, які атрымаў 1 талант, і сказаў: «Гаспадар, я ведаў, што ты чалавек жорсткі. Жнеш там, дзе не сеяў, і збіраеш там, дзе не рассыпаў. Таму, пабаяўшыся, я пайшоў і схаваў талант твой у зямлю. Вось вазьмі сваё». Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ: «Нягодны і лянівы слуга, ты ведаў, што я жну там, дзе не сеяў, і збіраю там, дзе не рассыпаў. Таму трэба было табе аддаць срэбра маё банкірам, і я, прыйшоўшы, атрымаў бы сваё з выгадай. Таму забярыце ў яго талант і дайце таму, хто мае 10 талантаў, бо кожнаму, хто мае, будзе дададзена і памножыцца. А ў таго, хто не мае, будзе забрана і тое, што мае. А бескарыснага слугу выкіньце вон у цемру. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Пажаныя браты і сёстры, слова, якія чуем у сённяшнім Євангеліі, навучанне Єсуса Христа, гаворыць нам пра тое, як мы павінны выкарыстоўваць дары, таленты, якімі Бог адорвае нас у жыцці. Паважаныя, ў гэтай прыпавесці мы бачым гаспадара, які адправіўся ў далёкую краіну і даверыў сваім слугам свае таленты. Кожны атрымаў розную колькасць гэтых талентаў у адпаведнасці са сваімі здольнасцямі. І тут мы можам убачыць, як кожны з нас атрымлівае ад Бога свае дары. Гэта могуць быць таленты, якіясьці навыкі, магчымасці, а таксама час і рэсурсы. Першы слуга атрымаў 5 талентаў, другі 2, трэці атрымаў 1 талент.
Першыя два гэтых слугі працуюць над тым, што ім было даверана, і памнажаюць свае таленты. Яны не баяцца рызыкаваць, яны актыўна выкарыстоўваюць усё тое, што атрымалі. Паважаны прыклад гэтых двух слугаў вучыць нас, што Бог чакае ад нас актыўнасці, адданасці, ініцыятывы таксама ў тым, што мы робім. Трэці ж слуга, атрымаўшы гэты адзін талент, вырашае закапаць яго ў зямлю і баіцца страціць тое, што яму даверана. І гэты слуга, гэты, скажам, прыклад вучыць нас, як страх можа паралізаваць нас і перашкодзіць нам выкарыстоўваць дары, якімі Бог адарыў нас. Паважана, часам мы можам адчуваць сябе недастатковымі або баяцца памыліцца, але важна памятаць, што Бог не патрабуе ад нас дасканаласці. Ён чакае ад нас намаганняў, вернасці. Калі гаспадар вяртаецца, ён хваліць гэтых першых двух слугаў за іх працу, за іх вернасць, а трэцяга асуджае за яго бяздзейнасць, за яго пасіўнасць. І гэта паказвае нам, што ў жыцці важна не толькі атрымліваць ад Бога дары, але іх актыўна выкарыстоўваць. Мы павінны быць гатовы адказаць за тое, што нам даверана. Паважаная, сённяшняя прыпаведзь з Евангелія заклікае нас задумацца, а як мы выкарыстоўваем таленты, якімі Бог адарыў нас. Ці не з'яўляемся мы тымі, хто хавае свае дары? Няхай наша сэрца будзе адкрытым для служэння іншым, для развіцця сваіх здольнасцяў і для таго, каб нашы таленты прыносілі плён у Божай справе збаўлення. Няхай Бог дапаможа нам быць вернымі слугамі і актыўна выкарыстоўваць усё тое, чым Бог нас адорвае. Будзем смела ісці наперад і не баяцца рызыкаваць у служэнні Богу і людзям. Амен. Да нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго ўмілаванага Сына узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за ўсіх хворых і церпячых, каб у сваёй слабасці спазналі сілу Божай любові. Цябе просім. Молімся за пажылых людзей, якія знаходзяцца ў дамах для састарэлых, каб яны не былі пазбаўлены добразычлівасці і належнай апекі. Цябе просім. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы сёння заносім пра заступніцтва Маці Божай, каб добры Бог выслухаў наша пакорныя просьбы і адарыў усімі неабходнымі дарамі ласкамі тых, за каго мы молімся. Цябе просім. Молімся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерла Яўгенія Гаштольд. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб удзел у святой імшы ажывіў нашу веру, надзею і любоў. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты ведаеш усе людскія турботы і клопаты, выслухай нашыя малітвы і просьбы праз Хрыста, Пана нашага. О, Мария, Мати Бога, Ты не гордишь нікога, хто не долетів по
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Ласковый Боже, прими дары, які ми Тобі приносим, освятли наше серце світлом Духа Святого, каб ми, по прикладу Найсвятейшої Панни Марії, завсюди приймали і заховали кожне Твоє Слово, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, За Духом Твоим, угору серце, узносим их до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. У гэты дзень Ты узяў на неба маці Твайго Сына. Яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцай суцяшэння і надзеі на яго зямным шляху. Бо Твоей волей была захавана нятленная Пана, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца ўсялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем Смерть смерть Твою, Твою, Пане Пане Езу, Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Amen.
Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас ад злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыся збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство Твоей моцы и хвала хвала навеки. навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, а дари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Езу Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Христе, к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся. Езу Тебе усім серцем люблю я, іншай любові і не хочу я. Свету багаццяў я не жадаю, бо ўсёй душою Бога шукаю. Страціць гатовы я ўсё, што маю, Ты скарб адзіны, з Табой трываю. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими. Мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. Молимся. Усемогутный Боже, с верою принявши сакрамент збавления, покорно Тебе просим,
Ка побожно ушановуючи на святейшую Панну Марию, мы заслужили стать разом с ёй удельниками Божей любови, праз Христа Пана нашого. Amen. Дякую за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Gwiazdośliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Wielka Matko Boga i nasza najlepsza Matko, dziękujemy Ci za dobrodziejstwa duchowe i doczesne otrzymane od Boga dzięki Twemu pośrednictwu. Bądź błogosławiona za to, że w swojej nieustannej dobroci wypraszasz nam u Boga łaski potrzebne do życia prawdziwie chrześcijańskiego i zbawienia wiecznego. Dziękujemy za Twoją miłość i otwarte serce dla każdego człowieka. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Dziękujemy za Twoją obecność wśród nas w tym czcigodnym wizerunku. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Dziękujemy za pomoc w codziennych obowiązkach wypełnianych w duchu wiary i miłości. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Dziękujemy za przykład wierności Bogu w każdym cierpieniu i doświadczeniu. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Dziękujemy za najdoskonalszy wzór chrześcijańskiego życia ukazany przez Twoją wiarę, miłość i posłuszeństwo Bogu. Dziękujemy Ci, Matko najlepsza. Przestawmy Matce Najświętszej nasze prośby, z którymi dzisiaj przechodzimy. Modlimy się o zdrowie i opiekę Najświętszej Maryi Panny dla rodzin Zawackich i Sawickich. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Modlimy się o potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo, o zdrowie duszy i ciała dla Walentyny. Ciebie prosimy. Matko Chrystusa i nasza, racz przyjąć nasz hołd wdzięczności i nasze pokorne prośby. Wypraszaj nieustanne wstawiennictwo u swego Syna, a naszego Zbawcy. Pragniemy, Maryjo, wraz z Tobą wychwalać nieustannie tego, który uczynił Ci wielkie rzeczy, dla których błogosławiono nazywają się wszystkie narody. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakiej złej przygód racz nas zawsze wybawić. Panna chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, Orędowniczko nasze, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, nasze, Synem swoim nas pojednaj, Synowie swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Królowa Jasnogórska, Za nami, Maryjo Królowa Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo Królowa Jasnogórska, módl się za nami. Gdy ptaszkowie śpiewają, Maryję wychwalają, słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym
śpiewają, ach, śpiewają. I my też zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serca Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.